Красавіцкая, пальмовая або верная. Каму як даспадобы, той так і называе. Вядома адно, што ў гэты дзень мы распачынаем святкаванне Вялікага тыдня. Сёння Езус прыязджае да нас у наш гродзенскі Іерусалім. Мы вітаем яго, трымаючы моцна пальмы. Ад 1986 года сённяшні дзень па ініцыятыве папы Яна Паўла II таксама з'яўляецца сусветным днём моладзі. Сёння на гэтым узгорку па-бернардынскім збярэцца моладзь. Падчас супольнай малітвы, якой будзе кіраваць ксёндз-біскуп Александр Кашкевіч, усе разам вырушым з гэтага пагорку па-бернардынскага да нашай катэдральнай базылікі. Вырушым, трымаючы моцна ў руках пальмы і спяваючы для Хрыста гімн перамогі. Bardzo cieszę się, że to już pod rząd kolejne nasze spotkanie młodzieży tutaj na tym wzgórzu pobernardyńskim. Z racji Światowego Dnia Młodzieży łączymy się razem z Placem Świętego Piotra, gdzie teraz sprawuje Najświętszą Ofiarę Benedykt XVI, Ojciec Święty. I to jest jakby przygotowanie do tego 26. zjazdu Światowego Młodzieży, który odbędzie się w tym roku w Madrycie. Jeżeli chodzi o naszą młodzież, to młodzież jest wspaniała. Z każdym rokiem jest więcej idealna, powiedziałbym, więcej entuzjazmu, radości i tej prawdziwej pobożności, że te spotkania nie są tylko jakimś tym folklorem, ale przede wszystkim modlitwą. Na początku modlitwy ksiądz-biskup Aleksander Kaszkiewicz pobłogosławił palmy i zwrócił się do młodzi. Droga kochana młodzieży, serdecznie Was pozdrawiam i witam na tym wzgórzu pobernardyńskim. Jak co roku spotykamy się w niedzielę palmową z tymi pięknymi palmami, a przede wszystkim, że Wy jesteście bardzo dobrzy, ludźmi wierzącymi, jesteście żywym Kościołem i dajecie to piękne świadectwo swojej wiary. Dzisiaj jest radosne spotkanie na pamiątkę wjazdu naszego Zbawiciela do Jerozolimy. Śpiewamy Chrystusowi Hosanna. Zatem diakon przeczytał urywek Ewangelia o tym, jak Jezus уваходзіць у Єрусалім для здзейснення пасхальнай таямніцы. Урачыстая працэсія адбылася да катэдральнага касцёла праз цэнтральную плошчу нашага горада. Твой збавіў Цябе, я прославляю Цябе, Христос, за Твою ласку, за любов Твою, моє спавлення Тебе я даю. Хвала Тебе, мой Бог, я прославляю Цябе, Христос, за Твою ласку, за любов Твою, моє
Ciebie, что Ты наш Бог. Ты один достоин, кто с Тобой сравнится, кто так возлюбить всех нас бы смог. Царь всех царей, высоко вознесен, Ты прославлен в небеса. Все вместе! С неба сошел, Ты, чтоб дать всем спасение, униженным ради нас. Здесь мы, чтобы славить, пред Тобой склониться и сказать Тебе, что Ты наш Бог. Ты один достоин, кто с Тобой сравнится, кто так возлюбит всех нас бы смог. Поднимите стрельбами! У Гродзенской катедры была отправлена святая имша на чале з біскупам Александром. Падчас гаміліі іерарх падкрэсліў, што кожны малады чалавек павінен даваць сведчанне сваім жыццём і заклікаў сабраных да глыбокага і духоўнага перажывання Вялікага тыдня. Ксёндз біскуп адзначыў, што ў цяперашні час малады чалавек, які заўсёды штосьці шукае, павінен знайсці Хрыстуса, які чакае яго. У гэты дзень энтузіязм моладзі асаблівым чынам выражаўся ў супольнай малітве і прыгожым спеве, а таксама ў прыгожых і высокіх пальмах, якія маладыя людзі зрабілі ў сваіх парафіях. Aby nie ustawała w tej prawdziwej Bożej radości i miała ten entuzjazm, pogodę ducha i mocną wiarę. I wszędzie, gdzie by nie była, w jakich zakątkach świata, ponieważ teraz są granice otwarte dla ludzi, szczególnie dla młodych ludzi, dla młodzieży, a więc wszędzie, gdzie ich los, życie rzuci, aby wszędzie świadczyli, dawali świadectwo o Jezusie Chrystusie zmartwychwstałym. И сказать Тебе, что Ты наш Бог. Ты один достоин, кто с Тобой сравнится, кто так возлюбить всех нас бы смог.